Нобелевской лекции лауреатка Святлана Алексеевич сказала: «Я складываю в образ своей краины от людей, якія живут у мой час». Яе творы наполненные одинокими человечьими голосами, якія складают хронику великой утопии. Сегодня мы отправимся под Мазыр, где Святлана Алексеевич скончила школу и начала працаваць. У месцы, где отбылося яе сталенне и становление к письменницы. С кем яна жила и вучылася, якими стежками ходила, и якія голосы сегодня гучаць на малой радзіме Святланы Алексеевич. Віктор не чытаў твораў Святланы Алексеевич, але пра жахі вайны чуў ад сваіх маці і бабулі, якія ў 40-х потрапілі ў канцлагер у Азарычах. Рассказывала историю, доходило до того, что они потом в землянке прятались еще. Это может даже быть до концлагеря. Прятались в землянке, там дети, там женщины. Немцы обстреливали, говорит, настолько не могли подойти к этому колодцу, воды набрать. Приходилось, говорит, даже пить, дети просили пить, приходилось пить мочу свою. Только из-за того. Обстреливали, так жестоко было. Тут, у вёсцы Івашкавіча, мяне чакае сяброўка юнацтва Святланы Надзея Коржык. Добрый день. Добрый день. Вельми приємно вас бачити. Мне так само. А вы все жыццё ў гэтым клубе адпрацавалі? Да, я сама местная. Тут моє перше робоче місце і 47 годів. Так як клуб уже наш зачинений, поэтому, говорится, я хочу вас запросить к себе додому. Ось не віриться, що це вже пройшло 52 годи. А на этой фотографии Светлана в середине снизу, а я рядом возле ее сверху. И такие мы все молодые, пригожие. Но годы пролетели. А як так атрымалася, што вы разам не вучыліся са Святланай ў адным класе, але пасябравалі? Нас объединала сначала, говорится, любовь и к книгам. И она читала много, и я читала. И постоянно, когда уже стала работать в библиотеке последние годы, когда уже кончала 11 класс, а я уже окончила, то мы носили вместе с ней, и она все прочитывала себе, готовно сказала, только буду журналисткой. А я еще не выбирала, не знала, кем я буду. А Святлана чым-небудзь адрознівалася ад мясцовых дзяцей? Конечно, она была начитана. А сочинение писала, так ее и шутка не хапала. Складала верши, и районка их завсёды друковала. Уже в те годы она посылала в районную газету и печатала, и на сцене читала свои верши, какие первые школьные те сочиняла. А тогда, когда мы со школы, говорится, роки поробим и бежим в клуб. То репетиции, то танцы, а вечером же треба ей додому идти. Я то як-то привычно, мне близко было, а ей надо было туди к реке далековато. Ну и никогда она одна не ходила. Ее всегда провожали и свои хлопцы силовые, и приезжали, которые к родителям, где уже в городе, говорится, жили, обосновались. Но Светлана, ой, так это же какая-то девочка интересная, тем более новая, говорится. И она была, во всем привлекала внимание своей эрудиции, она интеллигентная такая тогда была. И своим умом, и своей добротой. Она на любую тему могла поговорить и спорить. Она могла доказывать свое. Вот я часто все и соглашалась. Она говорит, я не могу с тобой говорить. Почему? Ну, ты все соглашаешься. А я же хочу, чтобы поспорили. Мы развили эту тему больше. А мне и так, говорю, хорошо. Так что девочка была общительная, веселая и талантливая. Я даведалася, што на лета ў Івашкавічы ў бацькоўскую хату прыехаў заслужаны актор Беларусі Васіль Галец. Магілёўскі драматычны тэатр, дзе ён працуе, паставіў 2 п'есы па творах Святланы Алексеевич. А сам актор памятае пісьменніцу маладосці і дом, дзе яна жыла. Мне здаецца, што вось гэта вот цэгла, гэта іхняга дома. Гэты дом быў адзіны ў нашай вёсцы, цагляны, а ўсё ж астатняе з дрэва. І ўсё падчыстую закапалі пад зямлю, так? Усё.
Хаця мне здаецца, што тут маглі жыць людзі, ён быў прыстасаваны да жыцця. Мне сёння расказалі, што ў Святланы было шмат прыхільнікаў хлопцаў. Ці вы былі адным з іх? Не, я не быў прыхільнікам, таму што я быў малодшы. І я глядзеў на яе як на старшакласніцу. Я цяпер разумею, яна ўсе нейкам была задуменне нейкае. Вот, как я не мог падыйти, там, сказаць ёй штосьці. Не. З яе сястрою, Тамарою, было добра гуляць. Яна была цікавая дзяўчынка. Яна была малодшай. Яна усміхалася все время. У яе быў нейкі такі гумар быў свой. А мне здаецца, у Святланы не было гумару. Яна была вельмі нейкая сур'ёзная. Яна шмат не гаварыла. Яна, мне здаецца, яна выбірала словы. Вось. Нейкія словы такія, каб гэта, што называецца, папасці ў дзясятку. Вот. Мы жа і ля-ля, і гэта, і тое, і гэта. Мне здаецца, што яна не была такая. І яна, мне здаецца, што яна вылучалася нейкай даросласцю. Ну, вось гэта дарога, па якой мы хадзілі ў сярэднюю школу ў Капаткевічы. З усіх бакоў вёсак. Вёскі нашы мы сустракаліся тут і ўсёй гурбой ішлі туды па веды. 5 кіламетраў прыкладна дарога. Так. Ну, дзякую вам вялікі. Тады я прайдуся гэтым шляхам у Капаткевічы, шляхам маладой Святланы Алексіевіч. І вам. Всего доброго. І вам дзякую. У Капаткевіцкай школе я дамовілася сустрэцца з настаўніцай беларускай мовы і літаратуры Натальяй Каліцкай. Добрый дзень, спадарня Наталья. Праходзьце, будь ласка. Дзякуй. Ой, я гляжу, што у вас тут партрэт Святланы Алексіевіч, як у чырвоным куце ў хаце. Ну, я лічу, што она займае ганаровае месца ў гэтым нашым літаратурным пакоі. Тут мы сабралі матэрыял, прысвечаны яе школьным гадам, літаратурнай дзейнасці, з маленькага палескага кутка аж да Швецыі. Калі б не ваш гэты куток, дзеці ўвогуле чыталі б творы Святланы Алексіевіч, ведалі б, хто гэта такая? Ну, раней у школьнай праграме у рамках пазакласнага чытання вывучалася «У вайны не жаночы твар». І дзеці чыталі. Ну і сёння, конечно, наше міністэрства зноў вяртае ў школьныя праграмы і яе творы. Поэтому ўсё залежыць ад таго, як настаўнік будзе прапагандаваць яе творчы шлях. Мы лічым за патрэбу, каб все вучні школы ведалі хаця бы назвы, а пройдзе час, магчыма, яны прачытаюць гэтыя кніжкі, таму што, магчыма, яны нелёгкі для ўспрыняцця яшчэ падлеткаў, скажам так. Але час мяняе ўсё, і дзеці падрастаюць, яны стануць дарослымі. І, магчыма, успомняць, што навучыліся ў той школе, якая дала нобелеўскага лаўрэата. Тут жа ў Капаткевічах жыве і працуе аднакласніца Святлана Алексіевіч, з якой яны праседзелі 4 гады за адной партай, Тамара Шогіна. Добрый день. Добрый день, добрый. Ваша знакомитая одноклассница вас наведывая тут? Не, як закончила школу, и все, больше мы не виделись с нею. Суседка по партии, якая была Светлана? А як суседка по партии, в чем могла, в том она мне и помогала, например. Я же говорю, я у нее сидела за партой с левого боку, чтобы, когда она сочинение пишет, чтобы мне можно было и подглядывать. Я знаю, что она наша девчина с нашего поселка, вот, белорусская девочка, веселая. Ну, как бы там в танцах, в спорте она не очень участвовала. Сочинение, она всегда писала, всегда отстаивала свою точку.
зрения. Вот, например, давали такое сочинение «Опишите образ Наташи Ростовой у «Война и мир» в романе, так, как положительный образ. Она же его написала полностью отрицательный. Приходит, значит, учительница Анна Адамовна, ну, всем нам зачитывая оценки, все, и говорит: Светлане 2. Мы все: о, як это Светлане 2. Ага, она этот образ описала полностью отрицательным. Вот. И везде у нее есть своя точка на этот образ. И все верно. Вот почитай, послухай, все верно она отзначивала. На заходзе сонца я завітала да спадарыні Тамары. Яна дазволіла мне пераначаваць, а я, каб аддзячыць, падрэзала вінаград у яе двары. Спадарыня Тамара з задавальненнем падзялілася ўспамінамі пра бацькоў Святланы Алексеевич. А батьку с матерью знаю добро. Батька так вообще хороший был дядька. Вообще мне нравился. Мать-то баба с характером такая была, а батька хороший был. Наставники хорошие были. А вы самі чыталі творы Алексеевич? Стала. А пошние, ой. Он Светки. У меня книжка есть такая. апошнія сведкі. Где книжка читала? І што вы скажаце? Ну что? Добро написано. Я над чем поразмышлять. Я про что подумать. Более не было такого. Мы не знали такого гора более. Удачи тебе, хай тобі буде допомагає. Тут недалёка ў Мазыры жыве і працуе мастак Мікалай Дуброва, для якога гэтыя мясціны таксама з'яўляюцца малой радзімай, а людзі крыніцай натхнення. Іван не чытаў ніводнай кніжкі Святланы Алексеевич, але тэма чырвонага чалавека, узнятая пісьменніцай, сама сабой узнікла ў нашай размове. Усе апошнія ваенныя канфлікты, напрыклад, Афганістане, Грузіі, Сірыі, Чачні, Украіне, змяшаліся ў галаве Івана. І супрацьстаяць ім, на яго думку, можа толькі звышдзяржава, як Савецкі Саюз. Я чую часто, што людзі хочуць вярнуць Савецкі Саюз. Пачынаецца ностальгія нейкая. Конечно, я тоже за это. Чаму? Наверное, проще жить было немножко. Чем простее? Ну, когда столько государств были вместе, тогда бы никто не думал ставить какие-то войска возле наших границ там или еще что-то. Как сейчас НАТО это делает. Но Россия первая никуда не шла воевать. Все шли в Россию, но не Россия. А в Украину? С чего взяли, что в Украину пошла Россия? Это огульноведомый факт. Ну, я Кто бы не там сказал. воюет? Там же россияне воюют. Я бы не сказал. Добрый день, Добрый день. Вось мы прыехалі сюды на радзіму, на малую радзіму Святланы Алексеевич, каб паглядзець, як гэтае месца паўплывала на яе творчасць. І гэта і вашая таксама малая радзіма. Я бачу, што на вашу творчасць она таксама вельмі моцна паўплывала. Ну так, конечно. Я со столицы съехал сюда на свою малую радзіму, каб працаваць. У першыя часы, калі я приехал на радзіму, то здарылася такая трагедия, как Чернобыльская трагедия, то выпала такая на мою творчесть нелегкая такая доля, будем говорить, показать это.
Але я ведаю, што вас цікавіць не толькі чарнобыльская тэма. Ёсць у вас карціны і іншага кшталту, так? Конечно, меня вельмі цікавіць людзі Палесся, цэлая галерэя партрэтаў. Ну, там можна пабачыць ўсё гэта. Ну вось тут вы бачыце серыі партрэт, асабліва шмат партрэтаў, калі ласка, прысядзьце, жанчын, жаночыя вобразы. А чым вас прывабліваюць гэтыя жанчыны? Ну, па-першае, яны прывабліваюць мяне не столькі знешнім выглядам, а больш за ўсё сваім характарамі і унутраным якімсьці псіхалагічнымі вобразамі. Як правіла, вясковыя жанчыны вельмі добрыя, яны вельмі працавітыя. Увесь час працуюць на зямлі. Таму гэта дае ўплыў, якісьці ўплыў. Яны вельмі любяць жыццё. Яны адносяцца да зямлі з вялікай павагай, да прыроды з вялікай павагай. З імі я адчуваю вельмі себя утульна, вельмі добра. Я з імі люблю размаўляць. Можа, і недаверліва самаадносіцца да чужога чалавека, але калі яны пачынаюць размаўляць з чалавекам, у іх ёсць якосьці яно даецца такому чалавеку, які пражыў усё жыццё сваё з вопытам, і яны адчуваюць, хто перад імі, добры чалавек альбо не. Яны бываюць і вясёлыя, жыццярадасныя вельмі. Вось гэтая жанчына, я гляджу, зусім іншы выгляд мае, больш суровы такі. Ну так, гэта абагульнены вобраз беларускай жанчыны. І характар яе, такі, жанчына, якая прайшла праз нягоды, праз цяжкасці ў жыцці, ўсё. Ну, тым не меней, яна моцная і вельмі мудрая. Ну, сапраўды выглядае, што вы напісалі ікону беларускай жанчыне. Ну, гэта, калі вы так прыкмецілі, то гэта вельмі добра. Дзякуй вялікі за гутарку. Тут хочацца параіць у падарожжах наведваць не толькі архітэктурныя помнікі, але і спазнаваць людзей, каб больш глыбока зразумець сваю краіну.